Працягваем выпуск. Генеральная рэпетыцыя адкрыцця дня горада і падрыхтоўка асноўных пляцовак свята. Гомель заўтра значыць 877-й дзень нараджэння. Нашы корэспандэнты праехалі па вуліцах абласнога цэнтра. Пачатак святкавання ў 11 гадзін раніцы на набярэжнай ракі Сож. Гэта будзе маштабная музычная тэатралізаваная дзея. Толькі непасрэдных удзельнікаў каля 2000 чалавек, самых розных узростаў, ад школьнікаў да пенсіянераў. Працягласць пралогу 45 хвілін. Арганізатары абяцаюць, будзе вельмі цікава. Дарэчы, распрацоўка сцэнарыя пачалася яшчэ некалькі месяцаў таму. Непасрэдна рэпетыцыі праходзілі 2 тыдні. Сёння адбылася апошняя, генеральная. Главная задача показать красоту, энергетику, желание делать город краше, симпатичнее. И только зависит все от нас, от нашей молодежи, от тех, кто сегодня живет в нашем городе. Город начинается с себя, город начинается с меня. Вот главная тема нашего пролога. Святочныя пляцоўкі будуць працаваць ва ўсіх раёнах горада. У савецкім раёне свята разгорнецца на вуліцы Мележа, у чыгуначным – на праспекце касманаўтаў, у Навабелецкім – у зоне адпачынку Пруды. У скверы імя Грамыкі адкрыецца інклюзіўны квартал, які аб'яднае людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Тут жа пройдзе і так званы вінаградны фестываль. Сваю прадукцыю прадставяць прыхільнікі вырошування гэтай ягады. Гарадскі кубак «Самы моцны гамельчанін» разыграюць на плошчы Леніна. Маштабная дзея адбудзецца каля Лядовага палаца. Тут упершыню ў гісторыі правядзення дня города у 12 гадзін дня пачнецца Мясмолфэст с фудкортами, майстер-класами, дегустацией и нават уласнымі грашыма – фэсткоінамі. Их можна будзе атрымаць за перамогу ў конкурсах и у наступным абмяняць на продукцию прадпрыемства мясамалочнай кампаніі. Профессионалы в своем деле – это наши технологи и профессиональные повара – будут готовить продукты, которые у нас производятся. Это будет великолепный мраморный стейк разной степени прожарки. Наконец-то нам объяснять, не просто как в кино, дайте нам с кровью, без крови, а как это правильно все делается и подается и готовится. Будут настоящие хот-доги, готовить Жлобинский мясокомбинат, стейки, Калинковичский мясокомбинат. Ну, Гомельский мясокомбинат известен своими бургерами, поэтому будем пробовать их. Молочные предприятия будут работать в основном с творогом и сыром. Это фестиваль наш региональный, но в республике такого не было. Олесь Унцюров, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».